Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Вітаем вас у нашай праграме грамадзянская навука. А сёння мы паразмаўляем пра тэму, якая на першы погляд здаецца тэхнічнай, але насамрэч важная і датычыць кожнага з нас. Гэта рэтэцыя вады, то бок гэты тэрмін азначае здольнасць утрымліваць дажджавую і паводкавую ваду там, дзе яна выпадае. Мы прывыклі думаць, што галоўная задача гарадской інфраструктуры як мага хутчэй адвесці ваду ў каналізацыю. Але так было раней. Сёння ўсё больш гарадоў робяць наадварот. Яны вучацца затрымліваць ваду, назапашваць яе і выкарыстоўваць потым на карысць і для людзей, і для прыроды. Пра ўсё гэта мы паразмаўляем з нашым экспертам, старшынём праўлення фонду Неруш Натура Уладзімірам Зуевым. Добрый дзень, Владимир. Добрый дзень. Владимир, калі мы гаворым пра ваду, і вось нядаўна мы размаўлялі пра тое, што яе не хапае, нават у рэках становіцца менш вады, вы згадвалі як адзін з інструментаў, які можа дапамагчы сітуацыю крыху направіць, гэта рэтэцыя. Вось. І таксама я ў іншых месцах пра гэта чуў, нават бачыў у польскіх гарадах інвестыцыі, дзе мэрія прапісвае ў праекты рэтэцыю вады, напрыклад, пры аднаўленні дарог, то чаму так шмат гавораць пра гэты тэрмін, што гэта некая такая палачка-выручалачка? Прычына ў тым, што назіраючыся на нашай планеце, у нашым рэгіёне змены клімату, яны прыводзяць да двух супрацьлеглых з'яў. Па-першае, змены клімату праяўляецца ў тым, што дажджавыя ападкі набываюць у нашым рэгіёне характар трапічных. Гэта калі вялікі аб'ём вады выпадае за невялікі час. І вада нават не паспявае усмактацца ў глебу і сцякае або ў гарадах каналізацыю, або, напрыклад, у рэкі. А з іншага боку, мы сутыкаемся ўжо з працяглымі засухамі, калі на пэўнай тэрыторыі дастаткова вялікі час, некалькі нават дзясяткаў дзён або нават месяцаў назіраецца засуха. І таму сёння ўсё больш і больш спецыялістаў гавораць пра неабходнасць затрымліваць ваду ў ландшафтах і ў натуральных, і, напрыклад, на тэрыторыі гарадоў. Бок, каб не змагацца з гэтай вадой, так? Так, і лепшыя прыклады ў свеце гэта ўжо пацвярджаюць. Ну добра, то вы можаце назваць гэтыя прыклады? Напэўна, самы вядомы прыклад гэта кітайская праграма «Горад-губка». Сэнс у тым, што горад павінен паводзіць сябе як губка, паглынаць ваду, калі ідуць ападкі, і для гэтага ствараюцца, напрыклад, тыя ж самыя дажджавыя сады. Па сутнасці, гэта невялікае паглыбленне пэўнай тэрыторыі, дзе растуць водаўстойлівыя і водалюбчыя расліны, могуць быць таксама і кусты, і дрэвы, і куды вада сцякае падчас ападкаў, і яна паступова ўсмоктваецца ў глебу, дзякуючы вось гэтаму паглыбленню. Таксама гэта могуць быць біёканавы. Гэта звычайнае паглыбленне, падоўжанае паглыбленне, куды вада збіраецца і паступова сцякае да нейкага вадаёма, а не адразу зносячы ў часцінкі глебы. Выкарыстоўваць, напрыклад, пранікальныя пакрыцці на тых жа самых аўтастаянках. Калі вада не змывае разам з, магчыма, нават рэшткамі нафтапрадуктаў, не заходзіць у нейкую нізіну, а паступова ўсмоктваецца ў глебы, забяспечваючы вадой карані розных самых раслін. Але гэта гучыць вельмі проста. Чаму раней такога не рабілі і што гэта змяняе для цяперашніх гарадоў? Па-першае, вось гэтыя тэхналогіі блакітна-зялёнай інфраструктуры, якія выкарыстоўваюцца ў той жа праграме, кітайскай праграме «Горад-губка» ў іншых гарадах, яна можа быць адначасова трошкі даражэй, трошкі больш інвестыцый, але эканамічны эфект працяглы, які звязаны з рызыкамі ад розных надзвычайных прыродных з'яў, ён значна больш вялікі, чым тыя інвестыцыі, якія адначасова ўкладваюцца ў той іншай тэрыторыі. І такі падыход, ён
сапраўды выглядае як простая ідэя, але сапраўды ён змяняе логіку гарадскога Вось, планавання. дарэчы, хацеў пра гэта запытацца, што тут трэба пераасэнсаваць? І вось я хацеў бы прывесці прыклад Капенгагена. Пасля сур'ёзных паводак, якія здараліся ў тым ліку ў сувязі з тым, што горад паступова пераўтвараўся ў шчыльнае пакрыццё, ў бетанозу, гарадскія ўлады пераасэнсавалі прастору, і цяпер асобныя нават тэрыторыі, зялёныя тэрыторыі, яны могуць часова затоплівацца падчас ліўняў, не ствараючы вялікія глыбокія лужыны на дарогах, на тратуарах, а плошчы, нават грамадскія прасторы, яны працуюць як рэзервуары для вады, збіраючы ваду праз пранікальную плітку нават у спецыяльныя рэзервуары, адкуль вада пазней падчас засухі выкарыстоўваецца для паліва раслін. Ну і зялёныя дахі – гэта вельмі істотная плошча на гарадской тэрыторыі, якая можа або канцэнтраваць ваду і скідваць, напрыклад, на вуліцу, выклікаючы яе затапленне, або паступова смоктваць у грунт і забяспечваць расліны. Ну а што рабіць з паркамі? Яны ж, мы прызвычайныя, што гэта месца адпачынку, але гэта зялёная зона, то вось тут што? Паркі таксама становяцца часткай вось гэтай блакітна-зялёнай інфраструктуры. Можна прывесці амерыканскую Філадельфію, дзе рэалізавалі праграму Green City Clean Waters. Там стварылі 1000 дажджавых садоў на вольных ад забудовы прасторах, нават на невялічкіх такіх тэрыторыях. І азелянілі вуліцы і выкарысталі водапранікальныя тратуары. І вось гэтая ідэя ўтрымаць ваду там, дзе яна выпала, не скідваючы ў вадаём, а падпітваючы дрэвы і іншыя расліны, яна спрацавала. І горад атрымаў дадатковыя перавагі ў барацьбе са зменамі клімату. Владимир, скажите, каляска, ну такія праекты, якія вы называеце, мне здаецца, што гэта ўжо такія сур'ёзныя інвестыцыі, якія патрабуюць удзелу гарадской адміністрацыі, а ці ў дадзеным пытанні рэтэнцыі могуць быць такія прыватныя ці грамадзянскія ініцыятывы? Безумоўна. Якраз магчымасць збору вады, яна нават вядома нашым беларусам, якія пад сваімі хатамі у вёсках або на лецішчах устаноўлівалі кантэйнеры, бочкі і збіралі ваду падчас выпадзення дажджоў. І гэта вада пазней выкарыстоўвалася, па-першае, яна награвалася, і яна выкарыстоўвалася для паліва тых жа самых раслін. І вось гэта слова рэтэнцыя быццам бы складанае, але ўсе мы беларусы, якія выйшлі з вёскі, мы вельмі добра ўсе гэтыя тэхналогіі ведаем. І вось гэтыя метады індывідуальнай рэтэнцыі, яны выкарыстоўваюцца ў шмат якіх краінах, і ў ЗША, у Канадзе, у той жа самай Індыі, дзе вельмі вялікая колькасць насельніцтва. І гэта вось гэта індывідуальная рэтэнцыя, яна дазваляе утрымліваць сезонныя ападкі і таксама падтрымоўваць сваю зялёную гаспадарку. На грамадскія ініцыятывы, што вы можаце назваць? Вельмі сімвалічным з'яўляецца прыклады той жа самай Індыі, праект ДПФ, дзе валанцёры літаральна разбіралі непатрэбны асфальт каля школ, каля грамадскіх прастор і высаджвалі газоны, дрэвы і стваралі дажджавыя сады. І так горад пачынае зноў паглынаць ваду, а не штурхоўваць яе. І, дарэчы, такія ініцыятывы, яны ўсё і больш развіваюцца і ў гарадах Еўропы, і ў той жа самай Польшчы. Напрыклад, гэта можа быць стварэнне невялічкіх рэтэнцыйных вадаёмаў пры рэканструкцыі дарог. Калі вада з дарог зліваецца ў невялікія канавы, яна зліваецца ў паглыбленні, якія мы называем дажджавымі садамі, і тым самым зменшае падтапленне вуліц, і шкоду, напрыклад, для таго ж аўтатранспарту. Владимир, а скажите, калі ласка, то нам прырода яшчэ можа запрапанаваць? Бо тут мы змагаемся з тым, каб у горадзе дапасаваць гарадскую прастору, якая ўжо змененая чалавекам. А вось ці могуць быць такія праекты рэтэнцыйныя па-за горадам? Безумоўна, і прырода сама падказвае нам такія рашэнні. Гэта балоты і рэкі. Аднаўленне балот, рэнатуралізацыя балот, перавядзенне іх з засушанага стану ў адноўлены натуральны, яно дазваляе вялікім тэрыторыям засвойваць вось гэтую ваду, якая ападае, і паступова на працягу ўсяго вясенне-летняга, асенняга перыяда падпітваць малыя рэкі, якія з'яўляюцца па сутнасці блакітнымі капілярамі нашай зямлі. І
такія праграмы яны адбываюцца як у Польшы, так і ў Беларусі. Апошняя вялікая праграма аднаўлення балот у Беларусі гэта на тэрыторыі нацыянальнага парку Белавежская пушча і каля яго. І гэта сапраўды вучоныя назіраюць і пагавораць, што адразу бачна, як змяняецца гідралагічны рэжым тэрыторыі. Канешне, сельская гаспадарка яна губляе частку земляў сваіх угоддзяў, дзе яны вырошчваюць тыя ці іншыя культуры, але цяперашнія змены клімату яны патрабуюць і таксама змены падыходаў. І лепш выкарыстоўваць ту ж самую палуды культуру, то есть расліны, якія здольны расці на тэрыторыі, дзе вільгаць у глебе, яна можа у той ці іншы сезон вагацца. Пра гэта мы, магчыма, раскажам у наступных нашых перадачах. І яна дазваляе таксама падтрымаць эканоміку тых людзей, якія жывуць на гэтай тэрыторыі. Владимир, ну але, скажам, асушыць балота – гэта некалькі год, там, ці нават хутчэй. А ў прыродзе балоты яны ж фармаваліся сотнямі гадоў. І аднаўленне балот таксама гэта дастаткова працяглы час. Нават ёсць такія даследаванні, паказваючы, што без умешальніцтва чалавека балот аднаўляецца дзесьці за 25 гадоў. Ну, напрыклад, калі спыніць там сток вады. Але праз пэўныя тэхналагічныя прыёмы чалавек можа аднавіць балота нават за 5 гадоў. І прыклад верхавога балота Ельня, дзе пад уплывам якраз грамадскіх арганізацый адбыліся шматлікія праекты па рэнатуралізацыі і вяртанню асушанага балота ў натуральны стан, яно паказала, што гэта адбываецца значна хутчэй. Ёсць такое правіла: прырода ведае лепш, і калі чалавек не перашкаджае гэтым працэсам прыроды, то ўсё хутка адбываецца. Ну добра, вы назвалі Беларусь, некалькі прыкладаў, а можа быць яшчэ з рэгіёну, скажам, з Польшчы. Як прыклад, гэта Гданьск, горад, які знаходзіцца на прыморскай тэрыторыі, і дзе характар выпадзення ападкаў, ён якраз праяўляецца з гэтым марскім кліматам, то есть дажджоў там заўсёды было шмат. І зразумела, што падтапленне вуліц, а горад вельмі шчыльна забудаваны, яно назіралася вельмі часта. І падчас вялікай праграмы аднаўлення гарадской тэрыторыі пачалі стварацца тыя ж самыя дажджавыя сады, біофільтрацыйныя зоны і нават невялікія рэтэнцыйныя паркі. І гэта дапамагло, па-першае, зменшыць колькасць падтапленняў публічных прастораў і нават жылой забудовы, і затрымаць ваду ў горадзе, якую выкарыстоўваюць летам падчас сушы. Таксама ў Кракаве дзейнічае праграма мікрарэтэнцыі, калі горад фінансава падтрымлівае жыхароў, які ўстаноўліваюць ёмістасці для збору дажджавой вады або ствараюць дажджавыя сады. А я, напрыклад, чуў, што ў Варшаве ёсць такая грамадская ініцыятыва, людзі тут заклікаюць да аднаўлення дзесьці вось на Макатове старой ракі, ці там часткі старой ракі, якая пушчана пад зямлю. Вось гэта добры прыклад ці не? Так, у Еўропе навогуле развіваецца рух ревалдзінг, гэта вяртанне рэкам натуральных функцый, падыманне іх на паверхню, таму што рака, як я раней ўжо адзначыў, гэта наша блакітная артэрыя, ну, спачатку капіляр, пасля артэрыі гэтай тэрыторыі, яна дазваляе рэгуляваць гідралагічны рэжым тэрыторыі. З аднаго боку, рэчышча, русла ракі, яно прымае ваду падчас ападкаў, а з другой гэта прылегаючая пойма, у большасці выпадкаў гэта, звычайна, яна такая трошкі забалочаная, яна працуе якраз як губка, назапашваючы ваду і аддаючы яе ў глебы і падпітваючы тыя ж самыя расліны, дрэвы, кусты, травы. І дзякуючы рэкам вада затрымліваецца ў ландшафтах значна хутчэй. І таму вось гэты рух ревалдзінг, ён накіраваны, каб аднаўляць рэкі, вяртаць іх на паверхню, прыбіраць частку дамбаў, каб, напрыклад, рака была жывым арганізмам з той же самай міграцыі рыб, напрыклад. І гэта праслежваецца ў шмат якіх краінах, і ў Германіі, і ў Нідерландах, і той же самай Польшчы, і ў Беларусі нават.
Но вы яшчэ згадалі, вось калі казалі пра Кракаў, то што праграма дзяржаўная, так, ці гарадская, то, скажам, сапраўды ёсць такія праграмы, калі ўлады заахвочваюць людзей такое рабіць? Так, у Польшчы дзейнічае дзяржаўная праграма мікрарэтэнцыя, якую рэалізуе нарадовы фондуш ахороны срадавіска і гаспадаркі воднай. І галоўная мэта вось гэтай праграмы это дапамагчы уладальнікам прыватных дамоў збіраць і выкарыстоўваць дажджавую ваду. Падтрымка прадугледжвае устаноўку розных сістэм збору выкарыстання дажджавой вады, і дзяржава падтрымлівае такіх людзей. Чалавек можа атрымаць кампенсацыю да 90% выдаткаў і максімальна да 8000 злотых на адзін праект. І такім чынам рэтэнцыя вады становіцца даступна не толькі для гарадоў і муніцыпалітэтаў, але і для звычайных гараджан. То бок гэта можа нават за 8000 што можна зрабіць? Не ведаю, паставіць кантэйнер? Гэта паставіць кантэйнер, гэта, напрыклад, зрабіць сістэму збору вады з даху, або нават зрабіць можа на свайму участку невялікі рэтэнцыйны вадаём. Упрыгожаны кветкамі, раслінамі і іншымі. Такі вадаём, відаць, патрабуе потым і дагляду, гэта не аднаразова. Ну, як і любы садовы участак, ён таксама патрабуе дагляду. Добра. Уладзімір, а скажыце, калі ласка, яшчэ тады, на вашу думку, вось гэта рэтэнцыя, гэта як это будзе галоўная тэндэнцыя цяпер? Цяпер все будуць пра гэта казаць, ці гэта будзе такая мода, што вось модна цяпер казаць, эксперты пра гэта кажуць, а праз пару год будзе нешта новае? Цяперашнія тренды ў змене клімата паказваюць, што колькасць дажджавых перыядаў, калі выпадае вялікі аб'ём вады, і колькасць перыядаў, калі будзе назірацца засуха, яны будуць узрастаць усё і больш, асабліва ў нашым кліматычным рэгіёне. І таму гэта адзінае выйсце, дзе атрымоўваць ваду, калі не падае дождж. Так што трэба праводзіць інфармацыйна-асветніцкую работу з тым жа самым насельніцтвам і, па сутнасці, вяртацца да тых традыцый, якія мы ведаем. Я магу нават прывесці прыклад, што мой сябар, які жыве ў Беластоку у шматпавярховым доме, яго кватэра знаходіцца так вельмі своеасаблівай часткі наверсе. І ён зараз прадугледжвае ўжо разлічыў схему, як затрымліваць ваду, якая падае на яго казырок над балконам, і збіраць эту ваду для паліву пакаёвых раслін. Калі падсумаваць нашу размову адным сказам, можна сказаць, што цяпер у горадзе і нават для індывідуальнага гаспадарства, для сям'і важна не тое, каб вада як мага хутчэй сышла, а каб яе затрымаць, каб знайсці цікавае вырашэнне, як гэта зрабіць з карысцю і для прыроды, і для чалавека. А пра ўсё гэта нам тлумачыў сёння наш эксперт, старшыня правлення фонду Неруш Натура Уладзімір Зуеў. Дзякуй вялікі, Уладзімір. Дзякуй, да пабачэння.